Тэрыторыя небяспекі, дроны з Беларусі і міратворчыя заявы Міністэрства абароны. Каму верыць? Рэклама казіно ці не на кожным слупе абурае беларусаў. У абарону яе кінуліся прапагандысты. І спадчына, якая засталася нам ад прадзедаў спакон вякоў, якая адным загадам ідзе пад нож. Панядзелак 17 жніўня, 19 гадзіна, аб'ектыў я Валер Руселік, вітаю гаспадарства і запрашаю на выданне. Збіты на мінулым тыдні над Латвіяй ударны беспілотнік прыляцеў з Беларусі. Пра гэта паведамілі латвійскія ўлады. Паходжанне дрона пакуль што не называецца, ці папярэджваў беларускі бок суседзяў, таксама невядома. Адначасова ў Менску цвердзяць пра адсутнасць пагрозаў ля заходніх межаў і аднаўленне дыялогу з аператыўнымі службамі краін Балтыі. Тэму працягне Кацярына Андрэева. Латвійскія эксперты працуюць з абломкамі дрона, які 14 жніўня знішчальнікі НАТО збілі непадалёк ад мястэчка Ругаі Балвійскага краю, прыкладна ў 90 кіламетрах ад мяжы з Беларуссю. Міністр абароны Латвіі Райвіс Мелнес заявіў, што беспілотнік заляцеў з тэрыторыі Беларусі ў выніку расійскай радыёэлектроннай вайны. Мы не можам быць упэўненыя, што гэтыя дроны не нясуць боегаловак, выбухоўкі. Ён можа ўпасці, урэзацца ў любы будынак у горадзе. Менавіта таму была прынятая пастанова збіць дрон. Паводле міністра, рызыка пралёту дронаў захоўваецца і надалей, а існуючых супрацьдронавых радараў недастаткова. Да канца верасня Латвія плануе размясціць спецыяльнае абсталяванне ўздоўж усёй мяжы з Беларуссю і Расеяй. Тым часам, на фоне падвышанай дронавай небяспекі ў рэгіёне, беларускія вайскоўцы бачаць стабілізацыю абстаноўкі на заходнім напрамку. Выполняем задачи по боевому дежурству, то есть регулярно контролируем воздушное пространство, круглосуточно и фиксируем значительное снижение количества полетов как боевой авиации, так и разведывательной авиации вдоль наших границ. Поэтому мы можем с уверенностью сказать, что обстановка стабильная в настоящий момент. Угроз не представляет. Акрамя таго, беларускі бок сцвярджае, што ўзаемадзейнічае з адпаведнымі службамі суседніх еўрапейскіх краін. У нас по оперативной службе имеется постоянное взаимодействие с Республикой Польша, Литвой и Латвией. Мы регулярно их оповещаем о полетах, и они нас предупреждают о полетах в приграничной полосе. Отсутствовало взаимодействие только с Латвией. И то в последнее время с ними также восстановили. Диалог по оперативной службе, мы продолжаем взаимодействие. Гэтая заява кантрастуе з папярэдняй рэзкай рыторыкай Менску ў дачыненні захаду. Менавіта пагроза НАТО раней была выкарыстана як падстава для размяшчэння арэшніка ў Беларусі. Але ўжо ў ліпені гэтага года міністр абароны Беларусі Віктор Хрэнін завяраў, што ні НАТО, ні Украіна нападаць не збіраюцца. Сам дыктатар пераасэнсаваў сваё становішча ў парадыгме сучаснай рэальнасці. Не станам на 22 год, а станам на 26 год. І, адпаведна, намагаецца дэманстраваць больш такую стрыманую вонкавую палітыку як да краін Еўрапейскага звязу, НАТО, так і да самой Украіны ў пытаннях таго, каб іх называць вялікай пагрозай або галоўным ворагам і гэтак далей. Пакуль Лукашенка ў чарговы раз гуляе ў міратворца, Расія разгортвае ў сваіх памежных абласцях сакрэтныя базы для запуску дальнабойных дронаў. Пра гэта сведчыць расследаванне брытанскага выдання «Тэлеграф». Паводле аўтараў, дальнасць некаторых дронаў дазволіць дасягаць нават Варшавы. Маштабы нарошчвання інфраструктуры сведчаць пра падрыхтоўку Крамля да зацяжной кампаніі, робіць высновы выданне. Канец 26-го і першая палова 27-го году – гэта перыяд вайны не дыпламаты, гэта ўжо відавочна. І менавіта на гэтым настойвае Масква. З іншага боку, Менск не губляе надзеі, што сапраўды хтосьці можа вярнуцца да ідэі менскага фармату. Цалкам магчыма, але не Украіна, гэта дакладна. Але не Україна, це точно. У мінулым месяцы пасля жорсткага патрабавання Украіны расійскія рэтрансляторы на тэрыторыі Беларусі збольшага прыпынілі працу, хаця асобныя сігналы фіксуюцца дагэтуль. 14 жніўня украінскі маніторынгавы паблік зафіксаваў працу рэтранслятара ў Гомельскай вобласці. Кацярына Андрэева, Белсат.
Духовнік Свята-Елісаветінскага манастыра праэтарэй Андрэй Лемяшонак расказаў, што адразу некалькі былых працаўнікоў ягонай абіцелі ваююць на баку Расіі супраць Украіны. Пра аднаго з іх яго Лемяшонак назваў братам Андрэем. Вось ужо 3 месяцы няма ніякіх звестак. Праэтарэй паабяцаў маліцца за свайго былога супрацоўніка. І гэта, прынамсі, другі вядомы падобны выпадак у манастыры. Раней Лемяшонак згадваў пра брата Олега, які стаўся расійскім штурмавіком і нават атрымаў медаль за адвагу. Воюют войны, да. Сейчас еще один пойдет. Он уже был. Сейчас опять пойдет на Запорожский фронт командирует. Да, войны воюют. Воюют за нас с вами, кстати. И погибают за нас с вами. А у нас спокойно. Да. А если бы не воевали, у нас бы уже все было по-другому. Так что, да, есть люди, которые герои. А в миру были такие, ничего себе хорошего не представляли. А вот пошел человек и стал героем. Долар США, еўра і юань падаражэлі, расійскі рубель патанеў. На гандляваннях беларускай валютна-фондавай біржы долар пераадолеў 3-рублёвы рубеж. Амерыканская валюта падрасла на 2 копейкі і першы раз з сакавіка каштуе 3 рублі і 1 копейку. Еўра падаражэў на 5 копеек і вырас да 3,5 рублёў. 10 кітайскіх юаняў цяпер каштуюць 4,5 рублі. А вось расійскі рубель патанеў на копейку. Нават з найлепшых памкненняў беларусам раіць, цытата, «не лезьце не туды», канец цытаты. Гэтак адыёзны аўтар праўладнай савецкай Беларусі Андрэй Мукавошчык адрэагаваў на прапанову Мінчука забараніць у Беларусі рэкламу казіно. Прапагандысты ў сваёй аўтарскай калонцы фактычна папярэдзіў, маўляў, свабодай звяртацца да ўладаў варта карыстацца з розумам, каб ва ўладаў не ўзнікла памкнення гэтую свабоду падкарэктаваць. Тэму працягне Ірына Драфейчук. Звароты пра вялікую колькасць рэкламы казіно жыхар Менску Ігар Барысёнак накіраваў адразу ў 3 міністэрствы – культуры, інфармацыі, а таксама антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Адказ апошняга ён і апублікаваў днямі ў сваім фэйсбуку. Марх падзяляе выкладзеныя вамі асцярогі. Распрацавала прапановы аб увядзенні дадатковых абмежаванняў пры размяшчэнні і распаўсюджванні рэкламы ігральных установаў і азартных гульняў для ўнясення адпаведных зменаў у закон, якія будуць разгледжаныя сумесна зацікаўленымі ва ўстаноўленым заканадаўствам парадку. Рэкламы гульнявога бізнесу ў Беларусі сапраўды шмат. І на вуліцах, і ў метро, і ў блогераў, і нават на будынку нацыянальнай бібліятэкі. Пра тое, што яе зашмат, усё часцей пішуць і ў сацсетках. Даўно час зрабіць гэта больш жорсткім на заканадаўчым узроўні. Кожны білборд забіты лудаманскай заманухай з казікамі і стаўкамі. Стамляе гэтая рэклама. Пагатоў яна ядавіта яркая, і дзеці звяртаюць увагу. Кім яны вырастуць? Дзякуй гэтаму чалавеку, які звярнуўся. Не рэкламу трэба забараніць, а зачыніць усе казіно. Развіць у чалавеку гульнявую залежнасць або лудаманію падобная рэклама не можа, патлумачыў нам на умовах ананімнасці псіхолаг-рэабілітолаг. Але калі схільнасць у чалавека ўжо ёсць, то рызыкі рэзка вырастаюць. Нармалізацыя ставак як спосабу адпачынку і заробку, псіхалагічная даступнасць ставак, асабліва онлайн і казіно, распаўсюджанасць інфармацыі пра іх сапраўды павышаюць рызыку развіцця лудаманіі і правакуюць на дзеянні, якія могуць прывесці да развіцця лудаманіі. Асобна хачу падкрэсліць, што выключэнне стымулу з'яўляецца адной з найважнейшых умоваў лікавання лудаманіі. Гэта значыць, што ў сучаснай беларускай рэчаіснасці яно значна ускладняецца. Афіцыйнай статыстыкі наконт колькасці залежных ад азартных гульняў у краіне не публікуецца. Але маштаб праблемы відаць з ускосных звестак. Паводле Міністэрства падаткаў і збораў, паводле стану на пачатак чэрвеня, доступ да азартных гульняў у Беларусі абмежавалі больш як для 74 тысячаў чалавек. Гэта прыкладна насельніцтва цэлага Жлобіна, і гэта не поўная колькасць людзей з залежнасцю, а толькі тыя, хто трапіў у адмысловы рэестр. Не адзінкавыя і выпадкі, калі праз гульнявую залежнасць людзі ідуць на злачынствы, пра што рэгулярна паведамляе міліцыя. Он признался, что с 2024 года страдает лудоманией, поэтому полученные от клиентов наличные осознанно тратил на ставки, даже не намереваясь исполнить договорные обязательства.
Фармальна абмежаванне на рэкламу гульнявога бізнесу ў Беларусі ўжо ёсць. Яе нельга паказваць па тэлебачанні і радыё ад 7 раніцы да 10 вечара. Размяшчаць ва ўстановах адукацыі, аховы здароўя, культуры і спорту. Нельга выкарыстоўваць у ёй і вобразы непаўналетніх. Аднак вулічная рэклама не забароненая і вельмі пашыраная. Ірына Дарафейчук, Белсат. Беларускіх альпіністаў, якіх шукалі ў ваколіцах піка Курумды ў Кыргызстане, знайшлі мёртвымі. Пры тым дакладна пацвердзіць, што гэта яны можна будзе толькі пасля спуску целаў. Пошукавая аперацыя, як і збор грошай на яе, завершаныя. На відэа з дрона пад пікам Курумды заўважылі абрысы целаў, абутак і рыштунак. Прычынай трагедыі, імаверна, стаўся абвал снежна-каменнай масы. Праз пагрозу паўторных абвалаў адпраўляць ратавальнікаў пакуль што небяспечна. Працы пачнуцца пасля паляпшэння ўмоваў. Нагадаем, альпіністы з Беларусі Максім Палянскі, Мікалай Свірыдаў і Літвы Сергей Рубцоў перасталі выходзіць на сувязь 2 жніўня. Група здзяйсняла ўзыходжанне на пік Курумды, але так і не спусцілася з яго. Яшчэ адно смяротнае здарэнне з беларускім грамадзянінам адбылося ў Грузіі. 35-гадовы мужчына трапіў пад грузавы цягнік у населеным пункце Чакві, непадалёк ад Батумі. У выніку здарэння наш суайчыннік загінуў на месцы. Амбасада Беларусі ўжо скантактавалася са сваякамі загінулага і аказвае неабходнае садзейнічанне. Тым часам цела 4 беларусаў, якія загінулі ў ДТЗ ў гарах Грузіі на мінулым тыдні, ужо дастаўлены на радзіму. Пра гэта паведаміла беларуская МЗС. Здарэнне адбылося ўвечары 12 жніўня ў грузінскім раёне Гурія. Турыстычны мікрааўтобус, у якім ехалі 19 грамадзянаў Беларусі, вылецеў з серпантыну, перакуліўся і ўрэзаўся ў дрэва. 4 пасажыраў загінулі, астатнія былі шпіталізаваныя. Як паведаміў грузінскі бок, у здарэнні вінаваты кіроўца, які не справіўся з кіраваннем. Да таго ж, ён не меў права кіравання гэткім відам транспартавага сродку. Атэстаты атрыманы, выпускныя адгуляныя, але школа не адпускае. Цяпер педагогі патрабуюць, каб выпускнікі паведамілі, дзе будуць далей навучацца або працаваць. Іначай пагражаюць уключэннем у гэтак званыя дармаедскія спісы і нават прымусовым працаўладкаваннем з міліцыяй. Маці адной з выпускніц абурылася запытамі са школы ў садсетцы Трэц. Пост сабраў сотні каментароў. Тэлефанавалі, даставалі гэтым дзіця. Я ператэлефанавала і патлумачыла, дзе і па якім адрасе яны могуць забраць даведку. Больш пытанняў не было. Я б сказаў, што паступіла на факультэт Грыфіндор у Хогвартс, ці назваў любы іншы вуз, каб адчапіліся. Настаўнікі таксама незадаволеныя тым, што іх прымушаюць займацца гэткай няўдзячнай справай. Не проста даведайся, куды дзіця паступіла, а яшчэ і зрабі так, каб яно захацела прынесці табе пацвярджэнне. Вось такія рэчы і даводзяць да шалу ў школе, не даюць спакойна працаваць. Пытанне, навошта школы збіраюць такія звесткі і ці пагражае нечым адмова іх падаваць, пад выглядам занепакоеных бацькоў выпускнікоў мы задалі аднаму з абласных аддзелаў адукацыі. Вы можете и не дать эти данные. Просто я объясняю, что они вынуждены вас спрашивать, потому что мы спрашиваем с них, а с нас тоже спрашивают. Надо знать, какие наши, на каком уровне образования, куда поступили дети. Заполняется общая база по всей стране по выпускникам. Чыноўніца таксама запэўніла, што паступленне ў замежную навучальную установу нічым не пагражае. Ребенок сам выбирает, и вы выбираете его маршрут. Понимаете? Просто потом, когда он захочет вернуться, эти документы, которые он там получит, они не совсем, действительно у нас. Они должны пройти подтверждение. Пацвярджаць згаданыя дакументы паводле чыноўніцы давядзецца ў дэпартаменце кантролю якасці адукацыі Міністэрства адукацыі Беларусі. Не застанецца нават камянёў. Паводле дакументаў, што атрымала выданне «Спадчына», мясцовым уладам па ўсёй краіне загадалі тэрмінова скараціць спіс матэрыяльных гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Ахоўнага статусу могуць пазбавіць сотні архітэктурных аб'ектаў. Адметна, што пад нож ідэалагічнай аптымізацыі трапляюць помнікі, якія нясуць менавіта еўрапейскі культурны код. Ідэалагічная зачыстка ці папросту эканомія грошай на рэстаўрацыю, разбіраўся Зміцер Смак.
Расійскія турысты і блогеры, што ўпершыню трапілі ў Беларусь, здзіўляюцца гістарычнай глыбіні беларускай гісторыі. Великий князь Альгерт. Надеюсь, правильно прочитал. 1296 год, 1300. Такой истории древней. Пакуль расейцы едуць у Беларусь менавіта па еўрапейскую гісторыю, робяць чарговыя здымкі Несвежскага і Мірскага замкаў, тысячы занядбаных палацаў, храмаў ды сядзібаў сіратліва глядяць пустымі вачніцамі вокнаў праз шчыліны ў сценах на архітэктурную няроўнасць. Як стала вядома з дакументу, які трапіў да журналістаў, чыноўнікі пазбаўляюць гістарычную спадчыну Беларусі нават шанцу дачакацца больш удзячных нашчадкаў. З мэтаю якаснага і аператыўнага выканання даручэнняў Савета міністраў у пытаннях выключэння асобных нерухомых матэрыяльных гістарычна-культурных каштоўнасцяў. Пропагандисту, ему же, он же этот идеолог, было работать проще. Александр Ильясевич, дагэтуль галоўны ідэолог Менскай вобласці, што займаўся чысткамі нелаяльных рэжыму супрацоўнікаў, дарос да пасады намесніка старшыні аблвыканкаму і цяпер чысціць спісы гістарычнай спадчыны. Напрыклад, толькі ў Клецкім раёне хочуць выкрэсліць 7 аб'ектаў, сярод якіх мураваны палац Радзівіла ў 18 стагоддзя, спраектаваны італьянскім архітэктарам Карло Спампані. На думку экспертаў, справа не толькі ў эканоміі. Мэтанакіраваная палітыка геноцида нацыянального супраць беларускай нацыі. А ўлада акупацыйная робіць штосьці сваё. Калі пачаўся Савецкі Саюз, все ведаюць гэта па падручніках, як фізічна вынішчалі всех священников, незалежности от веровызнания, разбрали церкви. Зараз ідзе працяг акупацыйнай палітыкі. Сістэма знішчэння простая. Помнікі не кансервуюць і даводзяць да ручкі, а потым пазбаўляюць статусу. Няма статусу, няма крымінальнай адказнасці за знос і патрэбы выдзяляць грошы з бюджэту. Зачыстка спіса помнікаў – новы маштаб шматгадовай дзяржаўнай палітыкі. Як расказаў нашай Ніве былы міністр культуры і цяперашні кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка, яшчэ ў 2012-м Лукашенка загадваў яму як міністру скараціць колькасць аб'ектаў падаховай. Цяпер у дзяржаўным спісе засталося крыху больш за 5000 помнікаў. Пасля новых чыстак спісаў будзе яшчэ менш. Для параўнання, ва ўкраіне больш за 105 000. У Польшчы 84 000. Нават калі ўлічваць памеры краін, розніцы каласальныя. Літва ў 3 разы меншая за Беларусь, але нерухомых помнікаў там у 5 разоў болей. Лукашисты аж не спыняцца, яны ж приходят у бібліятэкі, яны будуць знішчаць дакументы в архівах, будуць ізымаць. Архівісты мусяць падумаць, прыхоўваць дзесьці дакументы, прыдумваюць нейкія лазейкі дзеля таго, каб гэта захаваць. Мы маем прыклад умоўна Польшы. Калі у Польшы уладкоўваўся камуністычны рэжым, гісторыкі польскія, архівісты, бібліятэкары хавалі папросту кніжкі, якія яны самі разумелі, што гэта нацыянальная каштоўнасць, што яна будзе знішчана рэжымам. Помнікі архітэктуры становяцца ахвярамі чыноўнікаў не толькі дзеля інвестараў ці эканоміі. Летась у Заслаўі перад абласнымі дажынкамі знішчылі драўляны будынак, выключаны з таго самага спісу гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Зміцер Смак, Белсад. Амаль 3000 удзельнікаў сабраў аматарскі веламарафон Соль-Палессе. Ён прайшоў вакол салігорскіх тэрыконаў, і гэта быў бадай адзіны легальны шанец пакатацца сярод саляных гораў Беларуськалію. Удзельнікі маглі выбраць адну з 3 дыстанцыяў – 40, 75 ці 130 кіламетраў. Сёлетні заезд адзначыўся таксама і вялікай колькасцю траўмаваных раварыстаў, якія ўпалі на стромых спусках і ўчастках з ямінамі. Як гэта выглядала? Без каментара. Ну што ж, в аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навіны ў нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Ну а інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакае студыя Белсат па інфармацыйных тэрыконах нашай рэчаіснасці. Сёння пройдземся разам з маім калегам Віталем Бабіным. Вітаю. Разам з нашымі экспертамі праглядаемся да гульнявога бізнесу ў Беларусі, а таксама аналізуем, які лёс чакае нашу гісторыка-культурніцкую спадчыну часоў Рэчы Паспалітай. Запрашаем. Ну і таксама чакае апытанка, таксама на гэтую тэму спадарства літаральна праз момант.
Спадарства, як заўсёды, у гэты панядзелак працуем у жывым эфіры і сёння разважаем пра нашу культурніцкую спадчыну, а Валерый агучыць пытанне, которое мы падрыхтавалі для вас на YouTube-канале Белсатньюз. Ну так, бо глядзіце, сітуацыя якая. У нас нішчаць усё, што звязанае з Европой, сляды польскасці шукаюць. Все абы вот что не русское, знаете, вот и у нас и бульдозерами, экскаваторами могилки могут знішаць и так далее. А, например, Ленинов у нас, которых и так больше за всех у свете, их частку, принамсі, ахоўваюць. Ну и, уласна, пытаемся у вас, ці трэба ахоўваць вось гэтай помнікі Ленину. 3 варианты отказу. Так, гэта наша гісторыя. Вариант не, гэта кат беларусаў, адпаведна, не трэба ахоўваць. І ёсць варыянт «мне ўсё роўна». Калі гэтых варыянтаў няма, бо у нас было багата з Віталём сёння днём, яшчэ, напрыклад, такая прапанова была пераплавіць, которая там з металу, напрыклад, на цвікі, каб была хоць нейкая карысць. Калі ласка, альбо галасуйце, альбо ў каментарах дадавайце свае варыянты, будзем удзячныя вам за іх. Да гэтай тэмы абавязкова вернемся, а зараз тэма, якая, напэўна, можа закрануць вялікую колькасць беларусаў, бо ў Беларусі, як запэўнівае прапагандыст Андрэй Мукавошчык, свабоды хоць адбаўляе, але, мяркуючы з ягоных слоў, карыстацца ёй трэба вельмі асцярожна. Глядзіце, беларус Ігар Барысёнак недавно прапанаваў забараніць рэкламу казіно і звярнуўся адразу ў 3 міністэрствы. У адказ пачуў ад прапагандыста, што не варта лезці не туды. Барысёнак скардзіўся на вялікую колькасць рэкламы азартных гульняў і прапанаваў зусім яе забараніць. Свае звароты ён накіраваў у Міністэрства культуры, Мархі Міністэрства інфармацыі. Андрэй Мукавошчык такую ідэю раскрытыкаваў. Ён заявіў, што спачатку трэба разабрацца, якое менавіта дзяржаўнае ведамства адказвае за праблему. А свабоду беларусаў прапагандыст параіў выкарыстоўваць з розумам. Маўляў, можна пісаць каму заўгодна і рабіць што заўгодна, толькі не трэба лезці не туды, нават з самых найлепшых памкненняў. У Марх тым часам патлумачылі, размяшчэнне вонкавай рэкламы ў сталіцы ўзгадняе Менгарвыканкам. Пры гэтым рэклама азартных гульняў у шэрагу месцаў і ў пэўны час ужо забароненая. Аднак сама па сабе вонкавая рэклама казіно заканадаўства не парушае. Пры гэтым у міністэрстве прызналі праблему і паведамілі, што падрыхтавалі прапановы аб дадатковых абмежаваннях для рэкламы азартных гульняў. У студыі з'явіўся наш аўтар, бізнесовец-блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» Александр Кнырович. Добрый вечер, Александр. Колькі вы проигрываете грошы, признавайцеся ў онлайн-казино? Почакай, выигрываете. Альбо выигрываете. Ну, вы ведаеце, мой досвед ігры ў онлайн-казино вельмі малы, магчыма, там 2 дні, магчыма, я прайграў там 10, можа, $10, на гэтым спыніўся, таму што гэта, ну, для мяне ўвогуле было нецікава. Так, тым не менш, оказывается, што прыкладна 4-5% беларусаў па дадзеных 2021 года, это даследаванне праводзіла адна з букмекерскіх кантораў, оказывается, гуляюць у азартныя гульні, у казіно менавіта. Гэта можа быць 450 тысяч чалавек, ці насамрэч нават больш. Ну, насамрэч, конечно, больш, таму што, конечно, есть людзі, якія гуляюць у замежнае онлайн-казіно, і невядома, як іх можна адсачыць. Таму што, па-першае, гэта больш. Па-другое, калі мы кажам 4-5%, то гэта, конечно, ілюзія, таму што мы павінны выключыць з базы падлеткаў до 18 гадоў, павінны выключыць, напэўна, пенсіянераў. Ну, я не магу себе ўявіць пенсіянера, які гуляе онлайн-гульні. Напэўна, яны ёсць, але вельмі невялікі адсотак. І, напэўна, звычайны гулец онлайн-гульню гэта ўсё ж таки мужчына. И когда мы себе расскажем, что у нас есть дорослый мужчина, то их всего в Украине 2,5 миллиона. И вот от этих 2,5 миллионов 455 тысяч – это амаль 20%. То это амаль кожны пяты. Конечно, со всеми этими умовностями, магчыма, это будет кожны шосты. Але это з'ява и великая з'ява. Ну так, и разом с тем есть люди, которые, ну, просто просят, как бы их не пускали у казино, звертаются нават у адпаведнае міністэрства. Вядома, что 54 тысячи беларусаў, 74, больш, да, 74 тысячи. Тым не менш, кажуць, што рэкламы вельмі шмат у Беларусі, яна вельмі раздражняльная, больш нават раздражняльная, чым рэклама алкаголю. Іх больш спажываюць. Так, і тут вот чалавек звярнуўся, беларус, у ажно 3 міністэрствы, каб, ну, Марх прыглядзеўся да этой сітуацыі, а прапаганда кажа, куды ты лезеш? Спадар Александр, што, на ваш погляд, тут адбылося ў этой сітуацыі?
Ну, адбылося наступнае, калі как бы чалавек скардзіцца на тое, што ў яго там, ну не ведаю, нехта ў ліфце там падпаліў гэтыя кнопкі, трэба пачыніць, ну как бы зрабіць новае, ці нешта зрабіць у яго каля пад'езда, то зразумела, как бы тут усё нармальна. Але калі чалавек прапануе змяніць правіла гульні ў цэлай галіне, тым больш у галіне, якая вельмі прыбытковая, за кошт падаткаў дзяржава зарабатывае больш за 300 мільёнаў рублёў штогод. І как бы гэта азначае, што гэты чалавек прапануе, ну, как бы скасаваць некую суму з гэтых, то бок нанесці шкоду дзяржаве. І калі чалавек прапаноўвае нейкія змены агулам у галіне, то, канешне, ён становіцца ворагам дзяржавы. Але што я павінен заўважыць, я таксама падтрымліваю увогуле запрет, ну, как бы забарону на рекламу і вось, ну, такія, знаеце, на знешнюю рекламу казино. Чаму? Таму што уявіць себе дзіцё ці падлетка. Ну, зразумела, што дарослы чалавек можа рабіць сваім жыццём тое, што ён лічыць сапраўдным, можа, как бы, гэта ягоная справа. Але уявіць себе дзіцё ці падлетка, які едзе ў аўтобусе міма гэтага казино і бачыць, вось вельмі сумная школа, вось вельмі такі сціплы інстытут. І побач буйныя агні, там, прыгожыя людзі, такія дарагія машыны. І што гэта? Казино. І калі ён бачыць вось гэта, то ён зразумела, што ў яго адкладаецца ў галаве, што вось гэта добра. А вось там вельмі сумна. Таму я, канешне, забараніў бы рэкламу казино і прапанаваў бы зрабіць вельмі сціплыя выходы гэта казино недзе са двара, каб гэта не было заўважна дзецям, падлеткам. Александр, тут ёсць адзін вельмі цікавы момант, што міністэрствы сталі, па сутнасці, на бок грамадзяніна, а прапагандыст, который, ну, цікава яшчэ, каго менавіта абслугоўвае, кажа, не лезь, куды ця не прасілі. Вось гэты момант, ён пра што сведчыць? Прапагандыст на баку Лукашэнкі. Лукашенко калісьці вырашыў. У Расіі забаранілі казино, а ў нас будзе Гонконг. Не ведаю, Сінгапур. Лас-Вегас будзе нармальны беларускі Лас-Вегас. І, ну, вы ж ведаеце, што з Масквы лёталі бесплатныя гэты самыя рэйсы, дзе сустракалі, прывозілі наўпрост да казино, да гатэляў, каб людзі расійцы, якія прызвычаіліся гуляць казино, гулялі бы менавіта ў Мінску. Мінск перарабіўся тады ў Лас-Вегас. І гэта было рашэнне Лукашэнкі. І, канешне, нашы прапагандысты ў выглядзе мукавозчыка ці іншых, яны на баку Лукашэнкі, які калісьці прыняў гэта рашэнне, што мы будзем зарабляць і так, як такі, ведаеце, гэта імператор. Гэта грошы не пахнуць, не смярдзяць. Не смярдзяць. І таму прапагандысты абараняюць менавіта гэтую пазіцыю. Яна супраць грамадзян. Звычайных грамадзян. Разам з тым, бачым, што, ну, паколькі ў Расіі казино забароненае, то ў Беларусі вось цэлы рай стварылі для расійскіх бізнэсоўцаў. Большасць онлайн-казино – это людзі, якія паходзяць з Расіі. Пры гэтым беларускіх бізнэсоўцаў гэты бізнес не вельмі цікавіць, што атрымоўваецца? Ну, вы ведаеце, калі быў уваход гэты бізнес, то, канешне, быў вялікі ўплыў расійцаў. Яны, ну, прыйшлі. Гэта такія самыя працэсы, як на Валдберес ці вось іншых месцах, дзе можна было прыйсці з буйнымі грашыма і адразу вырашыць пытанне. Не тое, каб беларускіх прадпрымальнікаў гэта не цікавіла. Яны былі побач з Лукашэнкай, нехта нешта атрымаў. Але ввогуле, ну, прыйшлі расійцы, купілі за расійскімі грашыма. І зараз, канешне, на 2/3 гэта цалкам расійскі бізнес. Не шмат людзей, там каля 10, магчыма, кампаній, ёсць буйныя кампаніі, то бок гэта бізнес-адзінак, якія маюць напростовую магчымасць прыйсці ці пазваніць да Лукашэнкі, да сыноў, хутчэй, Лукашэнкі і вырашыць свае пытанні. Я, до рэчы, быў у Лас-Вегасе, іграў казино, прайграў 200, выйграў $54. І між тым, глядзіце, у мяне не было такого ўражання, што абсалютная большасць людзей, якіх я бачу ў Лас-Вегасе, гэта не амерыканцы. Ну, мне было ўражанне, што грамадзяне сваёй краіны гуляюць. У нас жа, калі мы глядзім, накіравана на расійскіх наварышаў, невядома, крымінальныя ці некрымінальныя. Тое ж самае мы бачым, напрыклад, з паляваннем, калі багатыя замежнікі могуць купіць і здаровых, у абыход закона, здаровых зуброў, мядзведзяў, рысяў, таксама пастраляць абсалютна спакойна. У нас таксама расказваюць, як вот публічна, пра то, што арабскім шэйхам аддаюць цэлыя заказнікі ў угоддзі, калі ласка, можаце разводзіць аленяў, страляць. У нас вось Прыпяць пакуль не высохла, десяткамі кіламетраў абгароджвалі для кацераў, для браканьерскіх сетак, для багатых людзей, хто па-за Беларусю. Нема такого ўражання, ці это толькі ў мне такое ўражанне, што у нас вся Беларусь, она як бы на продаж
камусьці не з Беларусі? Ну, вы ведаеце, гэта азначае што? Што ў Беларусі няма шмат багатых людзей, і іх не магло стаць шмат, таму што Лукашенко ўяўляе сябе краіну як сваю маёмасць. Гэта яго маёмасць. І гэта ён прадае рэкі, прадае лясы, прадае зуброў тым людзям, якія могуць за гэта заплаціць, і гэта, зразумела, не Беларусі. Халопам ён нічога не прадае. Ці выстаўлена Беларусь цалкам на продаж? Ну, мы ведаем, што мас ніхто не прадае калійныя руднікі. А вось такія рэчы, канешне. І, канешне, калі мы вяртаемся да справы з казино, то, канешне, гэта было для першую чаргу не толькі для расійцаў, але для масквічоў, для іх, для людзей, якія там шмат зарабляюць, і якія прыязджалі адпачываць у ціхую спакойную Беларусь. Таму ў гэтым сэнсе, канешне, Беларусь на продаж от особы Лукашенко. Толькі от особы Лукашенко я не ведаю, калі правесці рэферэндум у Беларусі, то як бы выказаліся беларусы наконт таго, ці жадаюць яны прадаваць гэтых самых зуброў, ці жадаюць яны, каб прыязджалі расійцы і гулялі ў казіно, нягледзячы на тое, колькі грошай яны оставляюць у Беларусі у бюджэт. Я лічу, што вынікі такога рэферэндума былі бы не на карысць Лукашэнкі. Нават можна пайсці на ніжэйшы ўзровень, калі беларусы не могуць запісацца ў айчынныя санаторыі, а ў дамы адпачынкаў, дзе, па-першае, кошты велізарныя, па-другое, за год наперад распрададзены тым жа расейцам, там все месцы занятыя. Між тым, ёсць важнае пытанне эканамічнага характару. Там наконт радовішчаў калійных, дарэчы, Лукашенко перыядычна спрабаваў. То амерыканцам, то расейцам беларускалі, і з мазам была падобная гісторыя. Між тым, ёсць такое пытанне інвестыцыі. Прыцягнуць інвестараў замежных багатых, в прынцыпе, я не ведаю, у якой краіне пра гэта кажуць, што гэта дрэнна. У беларускай сітуацыі гэта мы можам называць пошукам інвестараў багатых? Як гэта выглядаць? Як павінна выглядаць нармальная, здаровага чалавека інвестыцыя? Тут у нас сітуацыя становішча такое. За мінулы год было 57 мільярдаў інвестыцыяў цалкам Беларусь, і большасць з іх гэта былі інвестыцыі прыватнага беларускага бізнеса. Гэта не былі інвестыцыі дзяржавы. Гэта людзі, якія працуюць у Беларусі, рэінвеставалі свой прыбытак. 38% гэта была інвестыцыі дзяржавы, толькі 6% былі замежныя інвестыцыі, але якія замежныя інвестыцыі? 80% з гэтых гэта расійцы, а далей гэта Кіпр і ОАВ, якія зноў расійцы, не кіпрыоты. Не кіпрыоты інвестуюць у Беларусь з Кіпра, гэта расійцы і Беларусі. То бок у нас няма замежных інвестыцыяў амаль за вось межамі расейцаў. Якія інвестыцыі нам патрэбны? Нам не патрэбны грошы. Беларусі не патрэбны інвестыцыі ў выглядзе грошай. Нам патрэбны тэхналогіі, нам патрэбны сучасныя тэхналогіі, сучасныя веды, і нам патрэбна было б, каб прыйшоў да Беларусі не Джылі, не ведаю, Тэсла, каб прыйшла да Беларусі. Альбо Форд, который прыходзіў і калісьці сышоў. Таму справа не ў грошах, справа не ў тым, колькі грошай прынясе арабскі шэйх, аб якіх заўсёды марыць Лукашенко, ці расійскі алігарх. Справа ў тым, колькі ім прынясе нам карысці ў выглядзе новых ведаў, тэхналогіяў, развіцця нашых інжынерных цэнтраў, і такія кампаніі, якія маглі бы рухаць Беларусь наперад, яны ввогуле не глядзяць на Беларусь. Чаму? Таму што там не працуюць суды, таму што там больш за 1000 было, зараз менш за 1000 афіцыйна палітзняволеных, таму што не працуюць цалкам дзяржаўныя сістэмы, і яны не ідуць да Беларусі. І ў гэтым праблема, а не ў тым, што не хапае грошай. Колькі было прыкладаў, калі дзяржава аджымала, кажучы, вось так, бізнес у замежных інвестараў, у тым ліку, яны пра гэта шкадавалі. Разам з тым, калі мы кажам пра казіно, у шмат якіх краінах дзейнасць гэтых структураў абмежаваная альбо ўвогуле забароненая. На ваш погляд, як дзяржава, нармальная, в прынцыпе, дзяржава мусіла б рэгуляваць гэты бізнес у Беларусі? Першае, канешне, гэта падаткі, таму што гэта вельмі прыбытковы бізнес, і калі з 800 мільёнаў рублёў, якія прайграюць беларусы ў казіно, дзяржава атрымлівае толькі 300 мільёнаў, то, напэўна, гэта падаткаабкладанне магло б быць вышэйшым. Мы маглі бы атрымліваць больш. Па-другое, то, аб чым мы кажам сёння, гэта, канешне, забарона рэкламы, забарона знешніх нейкіх рэчай. Чаму? Таму што гэта небяспечны для чалавека, для псіхікі бізнес. І, канешне, калі ты жадаеш ім карыстацца, то ты павінен прыкласць нейкі намагання, каб дайсці да гэтага месца, і таксама ў інтэрнэце. Не можа быць свабоднай рэкламы ў інтэрнэце, не можа быць нейкі такіх умоў, калі ты ў 2 кліка маеш магчымасць уже гуляць. Таму, канешне, на гэтым можна зарабляць. Вольны, сталы чалавек можа рабіць выгляд і рабіць свой выбар і гуляць, але павінна быць шмат абмежаванняў і не павінна быць такой адкрытай рэкламы, таму што, канешне, гэта небяспечна. Справа зноў, як і з інвестыцыямі, не ў тых грашах, якія мы зарабляем, а ў бяспекі і
психічным здароўі нацыі. Разам з тым, ось ёсць нейкая пагроза для іншых інстытутаў, бо ведаем, што букмерскія канторы дастаткова прыбыльны бізнес, як мы тут адзначаем, маюць шмат грошай, яны могуць укласці і выкупіць цэлую футбольную каманду, як МЛ Віцебска это зрабілі, так, і потым гэтая каманда выйграе чэмпіянат Беларусі. Спадар Александр, ёсць, можа быць, для іх нейкія маглі быць абмежаванні для, безумоўна, саміх букмерскіх кантораў, як вы это бачыце? Ну, я не бачу ў гэтым сэнса, таму што вось ваш прыклад МЛ, які цалкам фінансаваўся за кошт прыбыткаў ад букмекерскага бізнеса, гэта добры прыклад, калі грошы засталіся ў Беларусі, калі гэтыя грошы атрымліваюць беларускія гульцы, калі гэта быў цалкам незалежны клуб, які выйграў чэмпіянат Беларусі. Я больше быў рады таму, што не выйграл Дынамо Мінск, які цалкам дзяржаўна фінансуецца за кошт бюджэта і за кошт людзей. Таму гэта станоўчы прыклад. Я бы не рабіў тут нейкіх абмежаванняў, калі людзі укладаюць такія заробленыя не вельмі такім этычным чынам грошы, але укладаюць іх у Беларусь. Я бы рабіў бы абмежаванне на вывад гэтых грошай з Беларусі, таму што гэта, грошы, гэтыя людзі не стварылі нічога. Яны зарабілі на вось такой залежнасці беларусаў, а тое, што іх трэба аставляць Беларусі, мне падаецца, гэта нармальна. Вось наконт таго, што там грошы не пахнуць, мы сёння згадвалі, і тое ж самае можна і шырэй пра інвестыцыі і канкрэтна пра казіно сказаць. А можа, праблема ў тым у паходжанні гэтых казіно, то бок, умоўна кажучы, каб это былі не расійскія казіно, не расійскія канторы, а якія-небудзь іншыя з якіх-небудзь іншых краін, пытанне, канешне, ці яны прыйдуць. Але чыста тэарэтычна, ці гэта бы неяк развязвала праблемы, якія нясе разам з прыбыткамі гульнявых бізнес? Ведаеце, у гэтым сэнсе я не бачу магчымасці, вось, калі прыйшоў бы нейкі вытворца, Форд, зразумела, што гэта было б лепш для Беларусі, да? А вось якую новую якасць, якія новыя веды, якія новыя умовы ў справе казино можа прынесці інвестор з іншай краіны, я не магу себе уявіць. Поэтому я не казаў бы аб тым, што менавіта ў гэтай галіне дрэнна, што гэта расійцы. Тут і расійцы, і кітайцы, і палякі, і англічане былі бы розныя. Тут цалкам уплыў расійцаў цалкам на беларускую эканоміку небяспечны. І толькі з гэтага боку мы павінны казаць, што нам бы не трэба было б, каб 80% у некай асобнай галіне валодалі расійцы. У гэтым сэнсе трэба было б абмяжоўваць, но не з пункту гледжання некай якасці паслугі. Умоўна кажучы, з Трампам Лукашенко ж перыядычна сустракаецца і за чарговы укол Азімпіка пабудаваць міні-Лас-Вегас в раёне Радашковічаў. У гэтым сэнсе цалкам падтрымліваю. Ведаеце, нягледзячы на неэтычнасць паводзін Трампа, але чым больш удзел США ў Беларусі, тым менш уплыў расейцаў. Таму няхай будзе Трамп тау Радашковічах, калі будзе нейкі рэферэндум, напэўна, наша студія будзе толькі за. Спадар Александр, калі ўсё ж такі не абмяжоўваць гэтую рэкламу гэтага казіно, ці будзе, на ваш погляд, расці колькасць беларусаў залежных ад азартных гульняў? Ведаеце, мы бачым, што гэта адносна новая з'ява. Онлайн-гульні, зразумела, што адносна, што ім уже гадоў 5, але мы бачым, як хутка они рухаюцца, які ўплыў аказваюць замежнае казіно. А ў сэнсе рэкламы, як шмат гэтай рэкламы ў Беларусі. Прыклады, калі рэклама, ведаеце, нейкіх гульнявых сервісаў на нацыянальнай бібліятэкі, гэта, зноў скажу тое самае слово, гэта не этычна, і гэта азначае, што людзі, добрыя маркетолагі, якія з гэтым працуюць, жадаюць улезць у галаву кожнага беларуса. Ведаеце, мы разумеем, што палова беларусаў маюць залежнасць алкагольную. І, напэўна, палова беларусаў имеюць нейкую схільнасць да таго, каб упадаць нейкія залежнасці. Таму, канешне, я бы сказаў аб том, што гэта небяспечна, і паступова можа расці гэтая доля беларусаў, якія гуляюць у онлайн-гульні, у тым ліку і ў казіно, тым больш, што краіна ў дэпрэсіі, а ў такія часы заўсёды іх колькасць расце. Так, такі прагноз ад Александра Кнуровіча. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Александр Кнуровіч, бізнесовец, блогер, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце, быў у нашай студыі. Тэма, якую мы абяцалі, у Беларусі рыхтуюць маштабнае скарачэнне дзяржаўнага спісу гісторыка-культурных каштоўнасцяў. Мясцовыя ўлады атрымалі даручэнне падрыхтаваць дакументы для вываду помнікаў з-пад аховы.
Глядзіце, у Клецкім раёне пад пагрозай 7 аб'ектаў. Большасць з іх шляхецкія сядзібы. Эксперты называюць гэта чарговай спробай выціснуць з беларускай гісторыі ўсё, што звязана з еўрапейскай і польскай спадчынай. Драўляны палац Радзівілаў, фрагменты фальварка Вайніловічаў, сядзібы Яленскіх, Бендорфаў, Чарноцкіх і Лабоцкіх. Усе гэтыя аб'екты на Клетчыне могуць страціць ахоўны статус. Такую працу паводле апублікаванага дакументу Менскага аблвыканкаму мясцовыя ўлады павінны былі правесці сёлета да 10 жніўня. Усяго ў Клецкім раёне пад аховай дзяржавы 30 аб'ектаў. Выключыць плануюць 7, амаль чвэрць. Прычым амаль усе яны звязаныя з гістарычнымі шляхецкімі сядзібамі. Сярод іх нават помнікі рэспубліканскага значэння. Праблема ў тым, што некаторыя будынкі спачатку гадамі не даглядалі, а пасля іх занядбаны стан можа стаць падставай для выключэння са спісу. Практыка паказвае, пасля страты ахоўнага статусу гістарычныя будынкі нярэдка чакае знос. Таму эксперты і актывісты бачаць у цяперашняй кампаніі не проста фармальнае скарачэнне спісу, а пагрозу далейшага знішчэння беларускай гістарычнай спадчыны. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму. З намі на відэасувязі Юрый Меляшкевіч, актывіст па ахове гісторыка-культурнай спадчыны і выконваючы абавязкі старшыні партыі «Беларускі народны фронт». Добры вечар, Юрый. Прывітанне. Дзень добры, шановнае панство. Ну вось, калі глядзець беспасярэдня на гэты дакумент, які апублікаваў тэлеграм-канал «Спадчына», гэта тэндэнцыя, на ваш погляд, такая агульная, ці праява толькі, можа быць, аднаго канкрэтнага раёну і вобласці? Ну, бо ведаем у тым ліку сведчанні Павла Латушкі, які казаў пра тое, што яшчэ ў свой час Лукашенко яму даручаў там вялікую колькасць гэтых будынкаў проста выкрасліць. Тэндэнцыя, безумоўна, ёсць па скарачэнню любых выдаткаў і любога клопату пра спадчыну, тым больш, которая не кладзецца ў цяперашнюю ідэалагічную канву. Пры гэтым трэба сказаць, што ёсць супрацьлеглыя тэндэнцыі, калі з аднаго боку рэстаўруецца нейкі аб'ект, ну, ось, напрыклад, навіна нядаўняга часу, гэта аднаўленне помнікаў у Лошыцкім парку, і пры гэтым адначасова мы атрымліваем інфармацыю, што Совмін дае даручэнне па скарачэнню спадчыны. З майго пункту гледжання тут можна разглядаць гэта з пункту гледжання той фіаска, якое ёсць у пытаннях аховы спадчыны ў раёнах. І, безумоўна, тут пытанне ўсё ж такі адказнасці і тых мераў, якія прадпрымаліся ўлады, ці не прадпрымаліся, тыя чыноўнікі, адказныя пасадоўцы, на якіх быў абавязак даглядаць гэтыя помнікі. Бо калі пачытаць уважліва дакумент, які прыйшоў з Совета Рэспублікі, прабачце, Совета міністраў, то там гаворыцца пра тое, якія меры прадпрымаліся дзеля абароны помнікаў гісторыі культуры ад разбурэння. І вось мне цікава, ці за гэтым паследуе нейкія оргвывады з боку міністэрства, калі такіх працаў і такіх захадаў не было. А маюць нейкія кантрольныя органы вось правяраць, наколькі дзяржава, ну, у дадзеным выпадку вось арганізацыі, якія займаюцца аховай гэтых помнікаў, прадпрымала нейкія захады, каб захаваць той ці іншы помнік культуры? Безумоўна. Перш за ўсё, пракуратура павінна займацца наглядам за выкананнем заканадаўства на помніках гісторыі культуры, наяўнасці падпісаных ахоўных абавязальніцтваў з боку ўласніка, распрацаванага праекта зон аховы помніка гісторыі культуры. І у выпадку наяўнасці гэтых дакументаў, вось па пунктах выканання захадаў па захаванні гэтага аб'екта ў належным стане. У выпадку не правядзення належных працаў і захадаў, за гэта прадугледжаны штраф адміністратыўная, а нават часам і крымінальная адказнасць, бо разбурэнне помніка наўмыснае, гэта ёсць прыкмета крымінальнага злачынства. Таму у нас ёсць кантралюючы орган, які, дарэчы, недавно заклапоціўся тым, ці ёсць ва ўсіх помнікаў гэтыя ахоўныя зоны. Пракуратура адносна недавно рассылала такія дакументы, і гэта было вядома. А цяпер вось мы бачым ініцыятыву з боку Совміна, які кажа, ну давайте скароцім гэты спіс, каб нам не напружвацца лішні раз у пытаннях аховы на спадчыны беларускага народа. Ну, ситуация такая, что нема помніка, нема праблем. Тут, напэўна, першая мотивация, это нават не столькі там змагацца з еўрапейскасцю альбо пальшчызнай, а менавіта зняць з балансу, каб, ну, вот, не турбавацца, не шукаць на это грошы, не мець пад это адказнасць.
Але заўсёды тут ёсць одно але. Як бы, калі ў дзяржавы няма ресурсу на гэта, хаця дзіўна, у яе ёсць там на міліцыю, на ўсіх гэтых чыноўнікаў, на спадчыну няма. Але ўсё-таки няма ресурсу. Ну ёсць жа заўсёды такі варыянт, як аддаць, напрыклад, грамадству, альбо аддаць прыватнікам, прыватным інвестарам. І, Юрась, вы маеце дачыненне, прынамсі, да аднаго такого інвестыцыйнага праекту аднаўлення шляхецкай сядзібы. І таму я бы папрасіў, это нават не пытанне, а сказаць, у чым тут падводныя камяні і чым гэта можа абернуцца, чаму прыватнікі не так-то і ахвоча беруцца за падобныя аб'екты. Цэлы комплекс складанасцяў. Перш за ўсё, гэта даволі складаныя інжынерна-тэхнічныя працы, якія неабходна і запланаваць як праект, і выканаць у будаўнічым выглядзе. Дзяржава не спрыяе зараз гэтым праектам, яны збольшага заклапочаныя, скажем так, лаяльнасцю і кантралюемасцю тых, хто займаецца такімі праектамі. А пытанне захавання і клопату – гэта ўжо наступнае, што бярэцца і ацэньваецца. Акрамя таго, безумоўна, што у нас няма такой культуры, калі людзі, у якіх ёсць сродкі, яны укладаюцца ў такія вялікія і іміджавыя праекты для беларускай культуры. Дзяржава павінна ствараць з гэтага пэўную ўзровень, пэўную нейкую місію і паказваць, што гэта вельмі важна для яе. І тады, можа быць, адгукнуцца тыя інвестары, мецэнаты, якія возьмуць на сябе такую адказнасць і клопат. Таму я думаю, што гэта праблема у цэлым стасункаў дзяржавы, прыватнага бізнеса, дзяржавы, грамадзянскай супольнасці. І пакуль гэтыя праблемы не вырашаны, наўрад ці мы пабачым пашырэнне практыкі клопату пра спадчыну і сядзібаў, шляхецкіх сядзібаў тым больш. Які галоўны матыў уладаў у знішчэнні такіх помнікаў? Пра гэта мы спыталі у рэканструктара і папулярызатара гісторыі Беларусі Сержука Кідышкі. Давайте паслухаем, а пазней вернемся да нашай размовы. Гэта справа ўжо нам як бы давно знаёмая, гэта з'ява такая не новая, таму што вось добры прыклад на все гэта лукашэнкаўскія дажынкі, напрыклад, заўсёды знішчаліся архітэктурныя помнікі, і заўсёды гэта правовыя акты і нормы падбіваліся пад патрэбы канкрэтнай сітуацыі. Казалі, што гэта нейкія старыя пабудовы, што гэта ўсё ветхае, мы гэта ўсё знесем, пакладзем плітачку і гэтак далей. Я просто кажу про тое, што механізм гэтай знішчэння архітэктурнай нашай спадчыны, ён ужо адпрацаваны. Гэта не новая з'ява. Папросту у цяперашні момант новае гэта маштаб, памер. І гэта ўжо сведчыць про тое, што гэта прадуманая палітыка знішчэння гістарычнай памяці беларусаў. Чаму? Таму што Беларусь з'яўляецца геаграфічна, мы такі форпост еўрапейскай цывілізацыі. Гэта калісьці часы ВКЛ форпостам з'яўляўся Смоленск, які Іван Грозны заваяваў і які зараз з'яўляецца тэрыторыяй Смоленск, Брянск. Паступова, так як імперія гэта маскоўская, расійская, савецкая, яна не спыняецца, незалежнасці ад таго, які там палітычны рэжым, у іх мэта знішчэння ўсяго і заваявання ўсіх тэрыторый, якія з імі памежныя, і стварэння з гэтага калоній. І мы зараз бачым, што яны папросту выйшлі на новы этап знішчэння гэтага ўсяго на афіцыйных такіх падставах. Юрась, вось я, калі сядзеў, разважаў на гэту тэму, то, я вас не ведаю, ці ёсць сэнс кідацца ў канспіралогію наконт таго, што менавіта еўрапейскую спадчыну, там, польскую, заходнюю пад нож пускаюць, знішаюць папросту спадчыну, а яна ў нас папросту еўрапейская, таму вот пераважна пра яе знішчэнне-то і ідзе гаворка. У нас другой няма. Безумоўна, таму ці ёсць сэнс тут канспіралогію шукаць, я бы не спяшаўся. Але ёсць адзін важны нюанс. Калі мы гаворым пра дазволы на ушанаванне нейкіх гістарычных датаў, ушанаванне нейкіх падзеяў, асобаў, то вось тут якраз можна звярнуць увагу на абсалютны тренд дзяржавы пра тое, што дзеячы, падзеі, якія звязаны з нацыянальнай беларускай гісторыяй, культурай, спадчынай, таксама з агульнаеўрапейскай, вось гэта ідзе пад хай і негалосную, але забарону. Але зялёнае святло даецца абсалютна прарасійскім дзеячам альбо адкрытым душыцелям беларускага народу, па сутнасці катам беларускага народу. І вось тут таксама без канспіралогіі, тут відавочна ацэнка гэтага. На вашу думку,
Чаму так адбываецца? Чаму дзяржава, которая з аднаго боку, тут і да палітыка таксама пытанне, калі дзяржава з аднаго боку так хапаецца за сваю ўладу і не хоча быць адным з, Лукашенко не хоча быць адным з губернатараў Расіі, ён хоча быць асобным кіраўніком асобнай дзяржавы, ён дае дазвол на прасоўванне расійскага свету, на замацоўванне, цэментаванне яго якраз на знішчаных падмурках нашай сапраўднай спадчыны. Пытанне ў тым, што няма зялёнага святла на тую альтэрнатыву беларускай візіі, як у нас павінна выглядаць наша спадчына. А паколькі сама ідэалогія нагрупуецца на памяці пра 20-е стагоддзе, на Другую сусветную вайну, фактычна на савецкі перыяд, і кадры ідэалагічна рыхтуюцца, узрошчваюцца менавіта з такой культурнай праграмай, то яны, адпаведна, разглядаюць усю шырэйшую культуру як тое, што не мае той вартасці, якая можа дапамагаць у пабудове Беларусі. Гэта пытанне ментальнага стану гэтых выканаўцаў, якіх Лукашенко все гэтае дзесяцігоддзя адмыслова вырошчваў. У іх няма ніякай беларускай ідэі, у іх няма ніякай беларускай ідэнтычнасці, і гэта збольшага людзі, якія разглядаюць Беларусь як прастору дзеля маніпуляцый вось гэтымі матэрыяльнымі аб'ектамі. І калі нейкі аб'ект, як палац там, ці сядзібны, ці нейкія парэшткі гаспадарчага двара, яны для іх страцілі функцыянальнасць, то все астатнія гісторыка-культурныя ремінісцэнцыі, звязаныя з 19 стагоддзям, з паўстанцамі, з нашымі культурнымі дзеячамі, яны нічога для іх не варты, бо не патрапляюць у тую ідэалагічную парадыгму, якую ім вкладалі в універсітэтах, в акадэміях, там на тых курсах падвышэння кваліфікацыі, дзе ідэолагі, якія ім пастаянна чытаюць гадзінку ідэалогіі. Гэта ўсё не патрапляе ў іх карціну света, і оно таму так лёгка страчваецца. Манкуртызм, ён горшы нават, чым рускі свет у гэтым выпадку. Таму што ён стварае той вакуум, куды зальецца любая, нават самая злачынная, нават самая чорная ідэалогія, якую зараз агрэсіўна прасоўваюць з усходу. Падавалася б, што ўлады Беларусі, так званыя ўлады Беларусі, не хочуць яны гэтую спадчыну захоўваць для самых беларусаў. А з іншага боку хочуць, каб да нас у Беларусь прыязджалі турысты з усяго свету. І прыязджае шмат расейцаў. Яны прыязджаюць у Нясвіжскі замак альбо ў Мірскі і бачаць, што тут еўрапейская культура, еўрапейская гісторыя, што тут сапраўды нашчадкі зусім іншай у адрозненне ад Расіі культуры. Так чаму, калі уласна гэтыя расейцы прыязджаюць да нас, не паказаць ім гэтую еўрапейскую культуру, бо Лукашенко ж так любіць сваіх братоў расейцаў, якія да нас зрэшты прыязджаюць на ўсе дзяржаўныя святы. Вось і паказваюць тое, што яны зрабілі за ўсе гэтыя гады, тыя іміджавыя нешматлікія праекты, якія выцягнулі коштам бюджэта. Все астатняе яно ім не патрэбна, яно не вартае. Гэта ёсць такое у нейкім сэнсе фейкавізацыя самой культуры, яе дыяпазона, выбіранне таго, што дзяржаўнае, тое, што патрапіла ў дзяржаўную праграму, і все, што астатняе, на што не хапае ресурсаў, што могуць чым займацца ці грамадскія арганізацыі, ці прыватнікі, што не з'яўляецца падкантрольным. Гэта ўсё можна збросіць з баланса, зліквідаваць і такім чынам не займацца рознымі складанымі пытаннямі ўзаемадзейнічання з простымі беларусамі, якія любяць сваю культуру і спадчыну, інвестарамі, якія хацелі б свае задумы нейкія рэалізаваць на гэтых аб'ектах, маецца на ўвазе музеі, нейкія культурныя цэнтры. Гэта ўсё задужа складана, гэта ўсё задужа некантралюема ідэалагічна, таму ад гэтага прасцей проста адмахнуцца і пакінуць все так, як ёсць. Тое, што задэградавала, забурыць, зліквідаваць і не несці ніякай адказнасці за тое, што гэта все не безгаспадарліва стаіць і разбураецца пад адкрытым небам. Таму гэта ўсё ж таки я разглядаю як праблему в цэлым того ладу дзяржаўнага і той ідэалогіі, якая была гэтымі гадамі, скажем, уведзена ў галовы гэтых кіраўнікоў. Я думаю, што, на жаль, гэта пытанне прыйдзецца вырашаць яшчэ шмат гадоў пасля нават прыхода дэмакратычных уладаў, калі мы будзем выхоўваць гэта пакаленне новае кіраўнікоў, якія разумеюць каштоўнасць беларускай культуры ў цэлым, а не толькі той часткі, якая патрапляе пад дзяржаўную ідэалогію.
Ну, а пакуль краіною кіруюць тыя, хто кіруюць нізкага культурнага ўзроўню людзі. Я з свайго шматгадовага досведу змагання за гарадзенскую гістарычную спадчыну з сябрамі магу сказаць, што яны разбуралі і не слухаліся ні спецыялістаў, ні валанцёраў, нікога, пакуль не зразумелі аднаго, што на гэтым можна зрубіць бабкі. Вось калі яны зразумеюць, што можна зарабіць на гэтым грошы, то тады яны будуць і адбудоўваць, і штосьці там ахоўваць нават і так далей. Між тым, адно караценькае пытанне, калі мы загаварылі пра будучыню. Юрась, наколькі вы ацэньваеце магчымасць, што рана ці позна гэта ўлада сыдзе? Ці зможам мы адбудаваць тую спадчыну, якая была альбо наўмысна знішчаная, альбо даведзеная да гаротнага жалю і самазнішчылася вось за гэтыя гады? На жаль, таких помнікаў, які мы заўжды страцілі, вельмі шмат па Беларусі. Мы можам гаварыць толькі пра тое, што самыя знакавыя аб'екты, нават калі яны даведзеныя былі да стану ліквідацыі, толькі яны могуць быць аб'ектамі нейкай рэінавацыі. Аўтэнтычных аб'ектаў, якія мы страцілі за апошнія гады, вельмі шмат. Іх закапвалі, іх проста часам яны гарелі. І цяпер незваротных стратаў мы маем шмат. Вось. Але, тым не менш, дзякуй Богу, што Беларусь багатая сваёй спадчынай, і нават гэты Клецкі раён, про які мы зараз размаўляем, нават у ім аб'ектаў вельмі шмат. Я спадзяюся, што іхнія рукі вось гэтых цяперашніх дзеячоў не дацягнуцца да кожнага аб'екта. І ўсё ж такі прыйдуць часы, мы адновім тыя сядзібы шляхетныя, якія стваралі прыгажосць беларускіх вясковых краявідаў. Яны былі самымі, наверное, прыгожымі асяродкамі нашага беларускага культурнага ландшафта. Гэта цэлы культурны пласт, гэта цэлая цывілізацыйная з'ява. Вось гэтыя маёнткі з унутранай культурай, з музыкай, з вершамі, са спевамі, з танцамі. Гэта былі такія цудоўныя месцы, якія даследчыкі васпяваюць у сваіх творах зараз. Яны проста натхняюцца таго, якае багацце культуры было ў самых маленькіх беларускіх вёсках. Я з гэтым сутыкнуўся, калі працаваў у праекце «Падорожка». Ну і таму трэба як мага хутчэй змяняць гэтую ўладу, каб і самім захавацца, і спадчына захавалася як мага больш. Юрась, дзякуй вялікі за сённяшнюю размову. Мы спадарству нагадаем, Юрый Меляшкевич, актывіст па ахове гісторыка-культурнай спадчыны, таксама выканаўца абавязкаў старшыні партыі БНФ, быў з намі на відэасувязі. І да навінаў рэгіёнаў гэтую рубрыку мы робім разам з Бэгамедыя. Пачынаем з меншчыны. Асфальт з кузава, рыдлёўкі замест тэхнікі, а яміны пасля рамонту нікуды не зніклі. Жыхарка аграгарадка Турэц Чэрвеньскага раёну паказала, як рамантуюць цэнтральную вуліцу Юбілейную. Жанчына не ўтрымалася ад іроніі і зняла дарогу да і пасля работ. На відэа рабочыя з машын рыдлёўкамі закідваюць ямы асфальтам. Пасля рамонту жыхарка прайшлася па вуліцы і паказала вынік. Няроўнасці засталіся, а ямін на цэнтральнай дарозе ўсё яшчэ хапае. У каментарах людзі расказваюць, што падобны ямачны рамонт бачаць і ў іншых аграгарадках раёну. Адныя пытаюцца, навошта такія работы ввогуле патрэбныя, іншыя нагадваюць, рабочыя толькі выконваюць пастаўленую задачу. Пры гэтым летась Чэрвеньская ЖКГ адсправаздачылася пра выкананне плана на бягучым ямачным рамонце на 100%. А ў горадні распродаж абутку Белвеса з зніжкамі да 90% сабраў вялікую чаргу. У соцсетках паказалі ажыятаж, танныя скураныя абутак і поўныя кошыкі ў пакупнікоў. Але водгукі тых, хто сапраўды прыйшоў у краму, аказаліся значна менш пазітыўныя. У рэкламе зніжкі да 90%, пантофлі за 30 рублёў замест амаль 200, балеткі за 40, зімовыя красоўкі за 80 рублёў. На відэа ў тыктоку відаць, што абутак людзі літаральна змятаюць з палец. Але ўражанні ў пакупнікоў былі іншыя. Некаторыя апавядаюць пра 2 гадзіны чакання, цісканіну і нават пагрозы выклікаць міліцыю. Іншыя кажуць, што выбар аказаўся небагаты, патрэбных памераў не было, а частка людзей сышла без пакупак. У выніку паміж рэкламным ажыятажам і рэальнымі водгукамі даволі вялікая розніца. Ну што ж, і Салігорск, дзе жыхары паскардзіліся на стан тратуара ўздоўж лесу па вуліцы Казлова. Участак называюць лыжа-ролернай дарогай, але гараджане кажуць, што ездзіць тут на ровары, роліках ці самакатах сапраўднае выпрабаванне. Адзін з жыхароў ужо ахрысціў дарогу зубадрабілкай. Асабліва цяжка, кажуць гараджане, тым, хто ездзіць на
шашэйным ровары. Нероўнасці і ямы прымушаюць натуральна лавіраваць паміж перашкодамі. Аўтар публікацыі ўжо звярнуўся ў службу 115, але паводле ягоных слоў падобныя звароты не заўсёды дапамагаюць хутка. Адзін з жыхароў распавёў, што ягоная заяўка наконт гэтага ўчастку знаходзіцца ў працы каля б 2 месяцаў. На гэтым ставім кропку. Дзякуем за ўвагу і цікавасць да вечаровага выпуску студыі Белсат. З вами працавалі я, Валер Уселік, мой цудоўны калега Віталій Бабін. Да хуткай сустрэчы. Пакуль.